Гомель багаты талентамі. У абласным цэнтры прайшоў гарадскі адборачны тур нацыянальных конкурсаў вакалістаў у Маладзечне і Віцебску. За выступленнямі прэтэндэнтаў назіраў наш корэспандэнт Павел Міхно. Гарадскі адборачны тур сабраў з усяго Гомеля больш за 20 спевакоў. На першы погляд не шмат, аднак гэта яшчэ раз указвае на высокі ўзровень мерапрыемства. Права прадстаўляць Гомельшчыну на значных конкурсах атрымаюць толькі самыя лепшыя. Гомель, как говорится, славится. Все-таки первое гран-при славянского базара – это гомельское. Вот. Ну и желаю всем участникам нашего отборочного тура, вот этого городского, пусть стараются. Гледзячы на ўдзельнікаў адборачнага этапу, нават непрафесіяналу зразумела, што ўзровень майстэрства выканаўцаў высокі, як і канкурэнцыя паміж імі. Кожны са спевакоў выканаў па дзве кампазіцыі. У сваю чаргу судзейская камісія адбірала ўдзельнікаў па ўзроставым і рэпертуарным прынцыпе. Запаветная мэта аб'яднала вакалістаў з розных прадпрыемстваў горада, універсітэтаў, агульнаадукацыйных і музычных школ. Я чувствовала сябе расслаблена, камфортна, но ёсць над чым работаць. Я очень сильно мечтаю попасть на славянский базар и выступить достойно. После закончения отборочного тура журы отзначило высокий уровень удельников. Рашения давались складано, однако уже стало ведомо. Областный этап 14 снежня прошло 14 выканаўцаў. И махчима кому-нибудь из их на первые дни Нового года отрымается уособить мару у реальность, отрымавши право представлять родный Гомель на международном уровне. Павел Міхно, Игорь Марышченко, телерадиокомпания «Гомель».